Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Вітаю, дарагія сябры. Не сакрэт, што для творчасці беларускіх паэтаў вёска заўсёды была месцам натхнення. А вось мой сённяшні суразмоўца, чалавек гарадскі, тым не менш, вёска таксама пакінула след у яго паэзіі. Вёска справы не пакіне, хай абрынецца сусвет, пад вечнай каляіне, там усё ідзе як след. Вот так напісаў мой сённяшні госць, паэт з Мядзеля, Александр Быкаў. Вітаю, Александр Геннадьевич. Добрый день. Александр Быкаў, паэт. Нарадзіўся ў 1954 годзе ў Барысаве, дзе вучыўся ў 11-й сярэдняй школе. Працаваў трактарыстам у аб'яднанні Барысаў дрэў, затым карэспандэнтам у шматтыражцы «Трыбуна новатара» завода «БТ». Узначальваў аддзел эканомікі Мядзельскай раённай газеты «Нарачанская зара». У 1985 годзе скончыў факультэт журналістыкі Беларускага дзяржаўнага універсітэта. Першыя вершы друкаваў у раённай газеце «Камуністычная праца», аўтар шэрагу зборнікаў вершаў і прозы. У 2014 годзе стаў лаўрэатам літаратурнай прэміі «Залаты купідон» за кнігу вершаў «За межы круга», а ў 2021 быў адзначаны Мінскай абласной літаратурнай прэміяй. Калі вы атрымалі вось гэтую прэмію і кніга, якая называецца «Барысаўскі тракт», вот чым адметная гэтая кніга, конечно, вось мы гаворым пра Мядзель, мы гаворым пра Нарач, а кніга называецца «Барысаўскі тракт». Ну, тут сакрэту ніякага няма, бо у кожнага чалавека ёсць маленькая радзіма. Моя маленькая радзіма – это ўсё ж вялікі горад Барысаў, дзе я нарадзіўся, дзе нарадзіліся бацькі, дзе я жыў до 30 год, пакуль па сямейных абставінах у 85 годзе не пераехаў на Мядзельшчыну, на радзіму Максіма Танка. Між іншым, аб чым не шкадую. І таму я кніжку, якую ўвайшлі лепшыя творы мае, назваў «Барысаўскі тракт» яшчэ як даніна памяці маёй маленькай радзіме, бо нават на радзіме нават шпалы пахнуць прыемна. Тым не менш, напэўна, у кнізе ёсць вершы, навеяныя ўжо другой радзімай, сённяшняй радзімай. Вядома ж, такіх вершаў шмат. І вершаў, як вы і казалі, пра вёску. Іх, магчыма, і не было. Але моя жонка, будучая, была з вёскі. І таму я далучыўся да вёскі па гэтай лініі, так сказаць. І шмат быў у вёсцы, дапамагаў чым мог, ведаў гэты быт. І працуючы ўжо на Мядзельшчыне журналістам, это таксама паездкі па раёну, па вёсках, да людзей працы у полі. Таму это мне і блізка. І все мы, як кажуць, з вёсак, рэшце рэшт. Я ведаю, што кожны паэт, які прыходзіць сюды на размову, ён падрыхтаваў нешта, яму хочацца вершы прачытаць. А я памятаю, Мікола Мятліцкі яшчэ пытаўся, можна верш прачытаць? Ну, конечно, калі паэт прыходзіць у студыю, то як яму не дазволіць пачытаць верш? На Буслаўскім фэсце да маці Буцлаўскай з надзеяй і ласкай я шлях свой пачаў. У храме чароўным пад спеў малітоўны і я памаўчаў. Хоць позна ды венчаны, і я таму кленчыў на момант які. У неба ў абдымках моя пілігрымка ляціць праз вякі. Наколькі я ведаю, пачыналі вы на рускай мове вершы пісаць. І, напэўна, вось ўсё-такі радзіма Максіма Танка, нарачанскія сосны, і вось гэтая прырода, якая ёсць там, на гэтай святой зямлі, напэўна, натхнілі менавіта на слова беларускае. Конечно, так можна сказаць. А яшчэ, калі я ад'язджаў з Барысава на жыццё на Мядзельшчыну, мне мой сябра Павел Магільны з Барысава так і сказаў: хочаш нечага дабіцца ў літаратуры, пераходзь на родную мову. А прыехаўшы на радзіму Максіма Танка, я чуў, што тут дух гэты беларускі жыве, і слова беларускае не цураюцца. Я неяк раптоўна перастаў па-руску пісаць зусім.
было адразу не надта лёгка на беларускай мове пісаць, не хватало запасу слоў, заглянуць у слоўнік даводзілася. Але ж гэта не проза, што можна са слоўнікам працаваць. Трэба ведаць мову, каб пісаць вершы, проста ведаць. Ну і потихоньку я змог настолькі наблизіцца, што мне слоўніка практычна не патрэбны. Вершы пішу толькі на беларускай мове. А тое, што працаваў у газеце, таксама яно паспрыяла, бо праца са словам, хаця і не паэтычным, ну тым не менш. Ну вось, дарэчы, калі спыніцца на працы ў газеце. Сельгасаддзел у газеце гэта вельмі напружаная праца. Я ведаю, што гэта такое, што такое газета мясцовая, што такое раённая газета. Вось як спалучалася літаратурная творчасць з творчасцю штодзённай, таму што, як кажуць, з раніцы паехаў, увечары трэба матэрыял, каб быў для газеты, для першай паласы ці для другой паласы. Гэта так, але яшчэ ёсць ноч. Вядома ж, працы трэба аддаваць і сілы, і на якой службе. Але калі вершы прыходзяць, для іх, кажуць, часу не трэба. Пакуль даедзеш, некуды нешта прыйдзе ў галаву, занатуеш. Бывае, колькі разоў ноччу ўстаеш, прыйдзе нейкі радок у галаву, ведаеш, раніцай забудзеш. Трэба ўстаць, хоць на чым накрэмзаць, я буду ведаць, пра што гэта. А потом класціся далей спаць. Бо з раніцы можа вылецець з галавы. Бо калі яно ёсць, яно прыйдзе некалі. І час знойдзецца, і ўсё знойдзецца. Ну вось яшчэ адна такая грань дзейнасці, грань характару, таму што бегаць марафон, гэта трэба мець характар. Колькі марафонская дыстанцыя? 42 кілометра 195 метраў. Я такіх марафонаў прабег каля 27, это пасля 40 год. Ужо я кінуў жыццё такое звычайнае і вырашыў заняцца проста здаровым ладам жыцця, а заўсёды мне падабаўся бег, я заняўся бегам не дзеля таго, каб рэкорды ставіць, а проста калі ты здаровы, яшчэ не толькі духам, але і целам, значыцца, больш напішаш, і больш будзе настрой на нейкай справы, бо кволы чалавек будзе думаць больш аб хваробах, аб леках. А калі жыццё цікавае табе, ты здаровы, значыцца, і будзеш пісаць адпаведна. А вось усё-такі спорт і літаратура. Вось ці выхоўвае характар менавіта спорт, настойлівасць, таму што акрамя таленту трэба яшчэ мець настойлівасць, трэба мець такія якасці, якія звязаны са спаборніцтвам, скажам. Вядома, выхоўвае, бо асабліва, калі, як вы казалі, што тычыцца марафонаў, марафон, як не рыхтуйся, это вялікая дыстанцыя. І трэба і настояць, і дабегчы для таго, каб проста даказаць, чаго ты варты. Так і ў вершах нешта не атрымліваецца, нехта табе крытыкуе, нешта там не ідзець, не так выдаюць, як хочацца. Але ж, калі чалавек настойлівы, ён ўсё роўно піша, ён ўсё роўно нечага дасягае. І кажуць, калі нават хоць аднаму чалавеку спадабаўся твой верш, уже недарэмна ты пісаў. Ну, спадзяюся, што больш, чым аднаму чалавеку. На жаль, сёння яшчэ і такое ёсць, што чалавек, які жыве ад Мінска далёка, ад сталіцы далёка, дзе выдавецтвы, дзе часопісы. Яму, можа быць, нейкія намаганні трэба прымаць, каб надрукавацца большае, чым чалавек, які можа пазваніць, зайсці ў рэдакцыю. Ну, вядома, і ў гэтым сэнсе хачу сказаць, што мне вельмі дапамог наш земляк Мікола Шабуевіч з вёскі Бадзені Нядзельскага раёна, які ў свой час паштурхнуў мяне, бачыў мае вершы, пэўна паглядзеў, што нечага варты. І давай сюды адправім, і давай кніжку паспрабуем выдаць. Тады давай паспрабуем саюз пісьменнікаў, як можаце разгледзець, варта будзе. І ён з'яўляецца рэдактарам маіх практычна ўсіх паэтычных кніг.
рэдагуе, папраўляе. І я не абрыкаюся, я пагаджаюся, калі трэба паправіць, папраўляю нешта з яго дапамогай, сам сабой па сабе. Але заўсёды, сколькі б кніг не выходзіла, трэба слухацца тых, хто збоку глядзіць і нешта заўважае хібы, а не так, у мяне 5 кніг, і што я буду не слухацца, я сам напішу. Александр Геннадьевич, калі мы гаварылі пра тое, што чалавек, які жыве, скажем, далёка ад цэнтра, яму трэба сустракацца са сваімі калегамі, трэба заходзіць у рэдакцыі. Ну, напэўна, дзеля гэтага, каб вось гэтае жыццё, скажем, было больш актыўнае, існуюць абласныя аддзяленні Саюза пісьменнікаў, і вось Мінскае абласное аддзяленне адно з актыўных аддзяленняў, і пра гэта сведчыць якраз прэмія. Напэўна, тое, што прэмія гэтая была прысуджана, напэўна, ў гэтым таксама ёсць заслуга Мінскага абласнога аддзялення Саюза пісьменнікаў. Безумоўна, менавіта па ініцыятыве Мінскага абласного аддзялення і была пададзена эта кніга на разгляд камісіі конкурса абласного. Атрымаўся вось такі вынік. Абласное аддзяленне, яно не проста існуе ради формы. Людзі, хоць і не часта, сустракаюцца, абменьваюцца думкамі, бачаць адзін аднаго, бачаць вынікі сваёй працы, падводзяцца вынікі года, што выдадзена, у каго што атрымалася, якая кніга выйшла, дзе чалавек надрукаваўся. І даводзілася выступаць і мне, і ў маладзечні, ў кнігарнях, і ў вілейцы, і прымаў удзел у кніжнай міжнароднай выставе, у паэтычным аўтобусе. Що-то назапашваецца таксама, бо вершы ж не пішуцца са столі. Это таксама жыццё, якое нейкія пачуцці выклікае, нейкія думкі. І трэба ведаць, кажется, вакол і сваіх калег, хаця, кажуць, калегі не вельмі любяць аднаго чытаць і слухаць, але трэба чытаць і слухаць. Наша такая пытанка традыцыйная, папрашу адказаць на гэтае пытанне, што, на ваш погляд, значыць любіць сваё? Любіць сваё – это значыць берагчы яго. Это тычыцца і людзей, якія вакол цябе, і тое месца, дзе ты жывеш, берагчы прыроду, якая вакол цябе. Якія 3 месцы, якія, на ваш погляд, варта наведаць кожнаму беларусу, таму што вось месцы памятныя, напэўна, і Нарач, і Барысаў, але, на ваш погляд, якія 3 месцы? Ну, кожна, акрамя агульнапрынятых, ёсць і свае погляды на гэта. Я ўжо, як называў, это Буслаўскі касцёл, варта туды ці пілігрымам схадзіць, ці проста наведаць. А яшчэ сядзібу Агінска, дзе я быў, таксама варта наведаць, каб далучыцца да той гісторыі і адчуць той дух той эпохі. Калі б такая была магчымасць уявіць сабе, а з кім бы з гістарычных выбітных асоб беларускай гісторыі, культуры, літаратуры хацелася б сустрэцца і пагаварыць? Я б хацеў з Владзімірам Караткевічам. Вельмі ён цікавы як пісьменнік, як чалавек неардынарны і жывы чалавек, які жыў, тварыў і пакінуў пасля добрыя творы пасля сябе. Што з сучасных творцаў вось у вас зараз на чытацкім стале, каго б вы параілі пачытаць нашым тэлегледачам? Мне падабаюцца вершы і Віктара Шніпа, і Міколы Шабовіча. Ёсць добрая паэтка са Смаргоні Алла Клемянок, якая жыве таксама ў цудоўным краі Смаргоншчына. Галоўна пісаць шчыра, яно будзе падабацца, а тэхнічны бок справы это можна паправіць, але калі няма за душой нічога, то гэта ўжо не карэктар не паправіць, не рэдактар. Ну што ж, дзякую вялікі, дзякую, што вы прыехалі да нас, дзякую, што вось мы пагаварылі тут і пазнаёмілі нашых гледачоў з вашай творчасцю. Жадаю вам плёну, поспехаў, а нашым тэлегледачам я нагадаю, што сённяшнім маім суразмоўцам быў паэт, які жыве ў Мядзелі, Александр Быкаў.
Усяго найлепшага, да пабачэння, да сустрэчы.